Што мяняе для Беларусі новая канцэпцыя нацыянальнай бяспекі ЗША? Пра гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наш госць – амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пяньковскі. Антон, добрый дзень. Добрый дзень, вітаю. Вось гэты дакумент, я яго раздрукаваў з сайта, толькі што паспрабаваў больш-менш так прачытаць. І першае, што вы напісалі пра новую стратэгію нацыянальнай бяспекі Злучаных Штатаў, гэта тое, што ЗША больш не займаюцца дэмакратызацыяй. Ці маглі б вы нам патлумачыць больш, што вы маеце на ўвазе? Так, сапраўды, калі мы зазірнем у гэты дакумент, які, дарэчы, вельмі моцна адрозніваецца ад стратэгіі нацбяспецы папярэдняй адміністрацыі у самых галоўных рэчах, мы на самом пачатку можам зазірнуць у прынцыпы гэтага дакументу, і дзе ўзгадваецца, што Злучаныя Штаты адмаўляюцца ад прымусу альбо нейкага экспорту дэмакратычных прынцыпаў Украіны за межамі Злучаных Штатаў і лічаць, што калі тыя ці іншыя ўрады альбо формы кіравання гістарычна склаліся ў тых ці іншых краінах і, магчыма, сузаснаванне альбо нейкая кааперацыя з гэтымі краінамі, Злучаныя Штаты, конечно, будуць падтрымліваць намаганні па пераходу да дэмакратычных формаў кіравання альбо нейкіх дэмакратычных поглядаў, але не будуць наўпрост спрыяць дэмакратызацыі. Дэмакратызацыя – гэта досыць добра вядомы у паліталогіі працэс, які вельмі добра вывучаны на практыцы вядомы з пачатку 90-х, магчыма, вось з адміністрацыі Буша старэйшага і Клінтона. У тым ліку тады ўзгадвалася ў падобных дакументах і Беларусь наўпрост. Вось, але ж галоўныя такія першапачатковыя прынцыпы гэтага дакументу сведчаць аб тым, што нейкая ліберальная дэмакратычная экспансія Злучаных Штатаў на наступныя гады хутчэй за ўсё скончылася. Антон, вы сказалі, што гэтая стратэгія моцна адрозніваецца ад стратэгіі папярэдняй адміністрацыі. Я ўжо бачыў такія каментары, што гэтая стратэгія фактычна замацоўвае тое, што адміністрацыя Трампа робіць і так амаль год. Але ці так ужо моцна на практыцы адрозніваецца палітыка цяперашняй адміністрацыі адносна мінулых, менавіта адносна Беларусі? Вось раней вы сказалі, што ЗША спрабавалі праводзіць так званую дэмакратызацыю. Але ці можна сказаць, што ЗША рэальна рабілі крокі, каб зрабіць дэмакратызацыю Беларусі у тым жа 20-м годзе, пасля 20-го году? Магчыма, яны проста лічылі, што Беларусь знаходзіцца ў сферы ўплыву Расіі ўжо тады, ўжо пры адміністрацыі Байдена? Так, перш за ўсё, трэба сказаць, што так, дакумент вельмі моцна адрозніваецца і стылістычна. Калі мы параўнаем з адміністрацыяй Байдена, там увогуле іншая лексіка, адмаўленне ад кліматычнай павестцы, ад вельмі шмат чаго, што ставіла во главу угла адміністрацыя Джо Байдена. Што тычыцца такога больш прадметнага пытання, тут трэба быць вельмі дакладнымі, што Беларусь, як краіна, вельмі не шмат разоў за гэты 30 год так напрост узгадвалася ў гэтых дакументах, у гэтых стратэгіях. Тут можам крышачку пачаць з важнасці гэтага дакумента. Чаму ўвогуле абмяркоўваем, чаму гэты дакумент настолькі шакуючы і настолькі сур'ёзна трэба ўспрымаць. Так, безумоўна, ён дакументальна так на паперы фіксуе шмат чаго, што Дональд Трамп казаў падчас сваёй выбарчай кампаніі альбо хтосьці з яго каманды, дзяржсакратар Рубіо, Піт Хексет і так далей. Але ж все гэта прамовы. Вось амерыканская бюракратыя, яна вядомая вось сваёй такой велічэзнай, павольнай і самымі найлепшымі прыкладамі і прынцыпамі бюракратыі, калі ж ўсё ж такі спецылацца на нейкія словы ў нейкіх выступах прэзідэнт
гэта не зусім правільна, калі все ж таки ёсць дакумент. Гэтая стратэгія 25-го года крышачку затрымалася, вось яна прынята бліжэй да канца гэтага года, але ж усё ж такі яна мае вельмі значны ўплыў. Перш за ўсё, нацыянальная бяспека — гэта вось эксклюзіўнае партфоліо Белага дома і прэзідэнта ЗША. Гэта тое, чым Дональд Трамп можа тлумачыць вельмі шмат рашэнняў і тлумачыць, чаму ён прымае гэта без нейкіх папярэдніх абмеркаванняў, не ведаю, з амерыканскімі заканадаўцамі, напрыклад. Вось, і, безумоўна, зараз пад канец года, калі Вашынгтон прачнуўся пасля шатдауну і амерыканская бюрократычная машына, амерыканскае чынавенства зноў запрацавала, мы можам убачыць, як, базуючыся вось на гэтым такім рамачным дакуменце, будуць з'яўляцца новыя такія ніжэйшыя ўжо па іерархіі, але больш такія прыдметныя, якія будуць тычыцца рэгіянальнай палітыкі таго ж дзярждэпартаменту, дзе будзе больш дэталяў. Вось, і з'яўленне гэтага дакументу зараз азначае тое, што будзе удакладняцца і будзе больш дэталізацыі ў наступных ужо дакументах ніжэйшага ўзроўню. Антон, я выбачаюся, але все ж... я вот хотел нагадаць, што чым практычна будзе адрознівацца гэтая палітыка ад палітыкі адміністрацыі Байдена? І ці так ужо моцна яна будзе адрознівацца? Так. Я вось хацеў перайсці да гэтага пытання, але ж все ж таки трэба разумець, вось чаму нейкая папера ў Вашынгтоне настолькі важна. Пераходзячы вось да практыкі. Ёсць адкрытыя крыніцы урада ЗША, якія фіксуюць колькасць замежнай дапамогі Злучаных Штатаў тым ці іншым краінам, тым ці іншым рэгіёнам па праграмах і так далей. І мы можам назіраць, як змянялася дапамога, у тым ліку дэмакратычным сілам пасля 20-го года, ну і гады раней, як амерыканскі ўрад працаваў з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Ёсць дакументы, як я ўзгадываў, ніжэйшага ўзроўню, напрыклад, Integrated Country Strategy, якая выпускаецца штогод, альбо амаль штогод, і яна ўжо тычыцца Беларусі. Там мы можам, канешне, убачыць у тым ліку, як узгадваецца дэмакратызацыя, як пад гэтай дэмакратызацыяй Злучаныя Штаты падтрымліваюць, не ведаю, незалежныя беларускія медыі, напрыклад, альбо беларускі бізнес у выгнанні і гэтак далей. Вось там шмат гэтай бюрократычнай лексікі, але ж вось пад гэтым словам дэмакратызацыя разумеецца вось падтрымка беларускай грамадзянскай супольнасці. І вось калі мы зазірнем на тую самую крыніцу, якая адсочвае колькасць міжнароднай дапамогі, якія выдаткоўваюць Злучаныя Штаты, напрыклад, на Беларусь, там можна адсортаваць па краіне, мы убачым лічбы за апошнія гады і убачым лічбу каля $800 тысяч за 25 год, што адрозніваецца ад папярэдніх гадоў прыблізна ў 30 разоў. Вось, і гэта азначае, што тое, як зараз імплементуюцца словы Дональда Трампа і вось гэты дакумент, які, як я казаў, крышачку спазніўся, гэта будзе азначаць у тым ліку амаль што поўнае скарачэнне падобных праграм. Ну і дадаткова з гэтым ўсё ж такі мы бачым пэўныя спробы нейкіх рацыянальных дыялогаў альбо паглядзець, наколькі Лукашенко здольны на рацыянальны дыялог. Вось, таму ўсё ж такі гэтая стратэгія вельмі важная. І, канешне, у параўнанні з некаторымі краінамі Кавказа, напрыклад, той же Арменія, альбо з Малдова, якая па насельніцтву некалькі разоў меншая за Беларусь. На Беларусь заўсёды выдаткоўвалася не вельмі шмат. Але ж ўсё ж такі мы, як беларускія грамадзяне, мусім быць удзячныя амерыканскім падаткаплатнікам амерыканскай дзяржаве за тое, што ўсё ж такі яны рабілі, пусть і абмежаваны, але ж спробы паспрыяць да лепшага у беларускай праблематыцы. Антон, а як упісваецца вось у гэтую новую канцэпцыю, новую стратэгію нацыянальнай бяспекі ЗША перамовы наконт вызвалення беларускіх палітвязняў?
Вельмі цікавае, вельмі прадметнае пытанне. Ўсё ж таки тут трэба разумець, што гэтая стратэгія выпускаецца Белым домам, які праз Джона Кола, новага спецпасланніка Дональда Трампа, вось наўпрост працуюць. Я б нават казаў, што гэта у пэўным сэнсе такое парушэнне іерархіі, у тым сэнсе, што значная частка такой знешняй палітыкі зараз ажыццяўляецца напрост Белым домам, а не знешнепалітычным ведомствам. Але ж ўсё ж такі гэта пэўная тэма, дзе можна дасягнуць вымяральных, хуткіх і зразумелых вынікаў, якія могуць адчыніць дзверы да нейкіх размоваў, у тым ліку з Александром Лукашенком. Я разумею, наколькі гэта можа непрыемна гучаць. Вось, але для Злучаных Штатаў у пэўным сэнсе непрымальна нейкія больш прадметныя размовы з Александром Лукашенком, пакуль у Беларусі застаецца вось гэты жудасны гуманітарны крызіс з велічэзнай колькасцю палітвязняў. Таму перад тым, як абмяркоўваць у тым ліку рэгіянальную бяспеку, аб чым амерыканскае чынавенства наўпрост сказала, што іх цікавіць перш за ўсё рэгіянальная бяспека, трэба зрабіць вось шэраг маленькіх крокаў, каб падмацаваць і зразумець, што Лукашенко здольны на нейкія крокі насустрач, зразумелыя, і што яны гатовы на пэўную дээскалацыю. Зараз мы не бачым нейкіх значных крокаў, але ж паступова, маленечкімі крокамі, магчыма, амерыканская дыпламатыя хоча дамагчыся чагосьці больш значнага. Рух «Вольная Беларусь», на чале якога Зянон Пазняк, звярнуўся да адміністрацыі ЗША з такім заклікам уключыць у магчымую мірную дамову аб спыненні вайны ва ўкраіне таксама і пункт пра Беларусь, каб вывесці з тэрыторыі Беларусі расійскую ядзерную зброю, і гэта, маўляў, палепшыць сітуацыю з бяспекай ва ўсходняй Еўропе. Як гэта ўпісваецца, ці ўпісваецца, на вашу думку, ў гэтую новую стратэгію нацыянальнай бяспекі ЗША, і ці наколькі прымальны для ЗША гэты пункт? Вельмі складанае пытанне. Я мяркую, што паважаны Зянон Станіславович тут з'яўляецца закладнікам нейкіх ідэальных сцэнароў. Магчыма, да, гэта як ідэальны сцэнар было б добра прапісаць у гэтых пунктах, нейкай дамове, мірнай дамове, не ведаю, колькі там было б пунктаў на фінальным дакуменце стан Беларусі і вывод расійскай ядравай зброі, што, дарэчы, заўсёды клапоціла Злучаныя Штаты, што з'яўлялася адным з галоўных пунктаў на самым пачатку беларуска-амерыканскіх стасункаў. Але ж уявіць, каб Злучаныя Штаты ў гэты перамоўны трэк, які вось мы літаральна гэтыя дні назіраем, наколькі складана он ідзе, дадаваць яшчэ нейкі пункт, які хутчэй за ўсё будзе непрымальны для Расіі, альбо Расія будзе яго вельмі шмат абмяркоўваць, зацягваючы гэты працэс. Мы бачым, як паспяшаецца Белы дом, як хутчэй ён хоча, прабачце за гэтую лексіку, але спіхнуць на еўрапейскіх партнёраў па НАТО вырашэнне нейкіх такіх закарэнелых пытанняў гэтых архітэктуры еўрапейскай бяспекі, калі дазволіце. Што уявіць, што туды будзе дадавацца настолькі складаныя комплексныя пытанні, ці зробіць вырашэнне зараз для Белага дома гэтага дакументу, гэтых перамоў прасцей? Безумоўна, не. Ці пойдзе на гэта Белы дом у дадзены момант, гледзячы на то, як яны спяшаюцца, зноў-такі, на жаль, хутчэй за ўсё не. А вось калі арыентавацца на гэтую новую стратэгію, наколькі, на вашу думку, ЗША ўвогуле разглядаюць Беларусь як нешта важнае, і якую ролю яны надаюць Беларусі? Бо вось на мінулым тыдні мы размаўлялі з польскім палітолагам Паўлам Казанецкім, і ён сказаў, што, на ягоную думку, Злучаныя Штаты глядзяць на Лукашэнку і на Беларусь толькі як канал камунікацыі з Пуціным, і разглядаюць Беларусь цалкам ужо як частку расійскай, так бы мовіць, не толькі сферы ўплыву, але расійскай імперіі. Гэта такая непрыемная ідэя. Я б ўсё ж такі не ішоў так далёка. Перш за ўсё, у Злучаных Штатаў вельмі шмат каналаў камунікацыі з Пуціным наўпрост. Вось калі яны хочуць паразмаўляць аб чымсьці, не ведаю, аб рэгіянальнай бяспецы, аб спыненні вайны ва ўкраіне, мы бачым, як амерыканскае чынавенства наўпрост летае і размаўляе з Пуціным пра яго ідэі, пра гісторыю Рюрікаў.
па 5 гадзін. То бок нейкі лічыць Александр Лукашенко выключна крыніцай інфармацыі пра Путіна я б не стаў. Все ж таки, канешне, дадатковая некая інфармацыя з нейкай дадатковай крыніцы, нейкія інсайды пра Пуціна, нейкія інсайды пра размяшчэнне ядравай зброі, напрыклад, на тэрыторыі Беларусі, абмен нейкай таксама інфармацыі выведкавай. Безумоўна, Злучаныя Штаты цікавяць у размовах з Лукашэнкам. Але ж ўсё ж такі на дадзены момант тое, што лёс Беларусі, лёс беларускіх палітвязняў абмяркоўваецца не падчас візітаў Кушнера альбо кагосьці яшчэ ў Крэмль, ну просто з Владзімірам Пуціным, а все ж таки неяк спрабуюць абмяркоўваць з яго проксі, з яго памагатарам, дае нам нейкую надзею, дае нам падставу казаць аб тым, што Злучаныя Штаты ўсё ж таки бачаць Беларусь як нейкае крышачку асобнае пытанне. Яны, хутчэй за ўсё, добра разумеюць стан залежнасці Лукашэнка ад Крэмля і гэтак далей. То бок там, хутчэй за ўсё, не мае нейкіх ілюзій. Але ж пэўная спроба паглядзець, наколькі Лукашенко з'яўляецца самастойным актарам, ці можа ён ажыццяўляць па пэўных накірунках нейкую незалежную палітыку, нават абмежаваную. Гэта, хутчэй за ўсё, тое, што менавіта зараз цікавіць Злучаныя Штаты, бо падчас апошніх 5 год нават прапалі нейкія такія наўпроставыя камунікацыі з тым жа чынавенствам беларускага МЗСу, з якімі звыкліся працаваць амерыканскія дыпламаты. Змяніліся кадры, і вось наўпрост такой інфармацыі знутры Беларусі амаль што не мае. Амерыканцы па сваёй дыпламатычнай практыцы ўсё ж такі хочуць абапірацца на наўпроставую інфармацыю, а не на пераказы тым ліку беларускіх дэмакратычных актараў, якія атрымліваюць, не ведаю, нейкія інсайды і потым праз сваё разуменне пераказваюць гэта западным актарам. Вы уже сказали, что Злучаныя Штаты хотели бы, каб Европа взяла на себе больше отказности за ўласную бяспеку, за архітэктуру бяспекі, як вы сказали. Вось я процитую, у разделе про Европу тут говорится, что в выніку войны в Украине стасунки паміж развязам и Россией моцна ослаблены. Там ужито такое спалучэнне deeply attenuated, даволі дзіўнае. Ёсць рэкамендацыя, што ЗША павінны вярнуць стратэгічную стабільнасць з Расіяй. На вашу думку, як ЗША разглядаюць гэтую стратэгічную стабільнасць? Што яны разумеюць пад гэтым? Вось як яны разглядаюць ідэальныя стасункі паміж Еўропай і Расіяй і паміж ЗША і Расіяй? Тут трэба сказаць, што, хутчэй за ўсё, стасункі Расіі з Еўропай Злучаныя Штаты цікавяцца не вельмі. Што тычыцца бягучага стану расійска-амерыканскіх адносін, трэба ўзгадаць, што і гэта такое больш культурнае пытанне. Ўсё ж такі вось бягучае чынавенства Злучаных Штатаў і сам Дональд Трамп выраслі ў парадыгме пэўнага страху ад пагрозы з боку Савецкага Саюзу, савецкай ядравай зброі. Да гэтага моманту яшчэ трымаецца пэўны ядравы парытэт, і вось эскалацыя нейкіх ядравых выпрабаванняў у Расіі альбо вось тэставанне гэтых новай нейкай расійскай міфічнай зброі значна напружвае кіраўніцтва Злучаных Штатаў, бо вось літаральна гэта падымае тыя самыя культурныя паттерны страху ў амерыканскім грамадстве падчас холоднай вайны, калі Савецкі Саюз быў адзінай краінай, якая могла знішчыць, Злучаныя Штаты, і Злучаныя Штаты маглі адказаць, і гэта бы прывяло да ядравага апакаліпсісу. Гэта такое больш абстрактнае меркаванне. Дональда Трампа цікавяць здзелкі, гэта вельмі шмат разоў падкрэсліваў. Яго цікавіць гандаль з Расіяй, ён гэта таксама вельмі шмат разоў падкрэсліваў. Нейкія стратэгічныя матэрыялы, набыццё якіх не прыпынялася, падаецца, нават падчас бягучай вайны.
Вось то бок нават падчас пасля, прабачце, сустрэчы ў Анкорыджы, даючы каментар амерыканскім СМІ, падаецца Fox News, Дональд Трамп просто сказаў, што ён хацеў бы паспрабаваць адцягнуць Расію ад Кітая, зрабіўшы гэты трохкутнік стасункаў, не даўшы Расіі стаць цалкам на бок Кітаю, бо гэта тое, што літаральна не хацелі б бачыць Злучаныя Штаты ў бегучай адміністрацыі, не ўспрымаючы Расію як галоўную сваю праблему, з кім можна яшчэ аб чымсьці дамаўляцца, а галоўнай праблемай бачыўшы зараз Кітай. Вось вы уже сказалі пра адносіны ў гэтым такім трохкутніку паміж Еўропай, Расіяй і Злучанымі Штатамі. І ў гэтым дакуменце ў стратэгіі нацыянальнай бяспекі ЗША згадваецца так званая канцэпцыя рэалізму, да, што рэалістычны падыход да міжнародных адносінаў. Але крытыкі рэалізму кажуць, што рэалізм ён часам бывае нерэалістычны. Вось на вашу думку, наколькі рэалістычна разглядаць Расію як такога рацыянальнага гульца, з якім можна дамовіцца, з якім можна весці гандаль і проста падзяліць там, умоўна кажучы, сферу ўплыву. Прыблізна тое самае, што Нямецчына там прапагандавала дзесяцігоддзямі палітыка Ангелы Меркель, што чым больш мы будзем гандляваць з Расіяй, тым менш імавернасці, што Расія пойдзе на нейкія агрэсіўныя дзеянні. Безумоўна. І калі вы пытаецеся маё асабістае меркаванне, так, безумоўна, я не лічу, што на каштоўным узроўні гэта магчыма. Нават праз гэты спробы гуляць у дыпламатычную этыку, спробы гуляць у перамовы, мы бачым, наколькі зараз адрозніваецца мова перамоваў паміж Злучанымі Штатамі і Крамлём, калі нават Злучаныя Штаты, прапануючы вельмі камплементарны план адносна расійскіх інтарэсаў завяршэння вайны ва ўкраіне, яны зварот атрымліваюць нейкія зноў вельмі абстрактныя размовы. То бок гэта не можа не злаваць амерыканскае чынавенства, асабіста Дональда Трампа, што калі ён спрабуе нават падысці неяк камплементарна да Пуціна, ён зноў атрымлівае разгавор, прабачце, не па тэме. Вось нейкія там гістарычныя анекдоты і нейкія абстрактныя рэчы. Але ж ўсё ж такі гэта падкрэслівалася яшчэ ў дакументах Пентагону раней у гэтым годзе, і гэта падкрэсліваецца зараз у гэтым дакуменце. Злучаныя Штаты разглядаюць менавіта Кітай як сваю галоўную праблему, як свайго галоўнага суперніка. І гэта ў тым ліку падкрэсліваецца розніцай ідэалогій. Мы мусім разумець, што Злучаныя Штаты зноў-такі вось гэтай ментальнай інерцыі разумеюць Кітай як камуністычную краіну, што насамрэч праўда, і камуністычны рэжым, які настолькі адрозніваецца ад ментальнасці Злучаных Штатаў, што узбуджвае вось гэтую інерцыю супрацьстаяння з ворагам, з якім немагчыма паразумецца. Рэжым Крамля як нейкі, магчыма, успрыманне яго як памагатара Кітаю альбо нейкага, не ведаю, квазі-рацыянальнага гульца. Гэта, хутчэй за ўсё, спроба паглядзець. Мы разумеем, што апошнія 4 гады, амаль што 4 гады існаваў рэжым амаль што поўнай ізаляцыі, і размовы з Крамлём не велося, і амерыканская публіка, амерыканскія выбаршчыкі не бачылі, наколькі Кремль у сваіх перамовах са Злучанымі Штатамі альбо кімсьці іншым з'яўляецца ірацыянальным. Гэта в тым ліку дало глебу Дональду Трампу абяцаць сваім выбаршчыкам паразмаўляць з Пуціним і дамагчыся ад яго нейкіх рацыянальных паводзінаў. Што ж тычыцца пачатку вашага пытання, так, безумоўна, ні адзін з гэтых падыходаў, не ліберальны альбо ліберальна-глобалісцкі, як яго часта клічуць, не бягучы неорэалістычны, як можна акрэсліць гэты дакумент, яны ўвогуле не з'яўляюцца ідеальнымі, але ж яны адлюстроўваюць светапогляд той ці іншай адміністрацыі і бягучага стану грамадскай думкі ў Злучаных Штатах. Якраз пра гэта я хацеў вас працытаваць. Вы напісалі, цытую, «Ліберальны глобалізм скончыўся, хутчэй за ўсё, на найбліжэйшыя некалькі гадоў як мінімум».
А наколькі ўплывовыя тыя сілы ў Злучаных Штатах, якія яшчэ все ж таки падтрымліваюць гэтую канцэпцыю дэмакратызацыі? Наколькі моцны кансэнсус, новы кансэнсус у грамадстве, што не трэба там дэмакратызаваць іншыя дзяржавы? Безумоўна, так. Я перш за ўсё маю на ўвазе, што вось гэты дакумент, калі ён і будзе рэдагавацца наступныя гады прэзідэнцтва Дональда Трампа, то не вельмі моцна. І ўсё ж такі амерыканскае чынавенства мусіць абапірацца на гэтую канцэпцыю, альбо гэты дакумент, альбо неяк мадыфікаваны, адрэдагаваны. Таму гэты дакумент ён вельмі моцна ўплывае на такія на практычныя рашэнні, у тым ліку выдаткоўвання рэсурсаў на падтрымку тых ці іншых працэсаў. Мы зараз бачылі досыць крыўную паразу прыхільнікаў дэмакратычнай партыі на выбарах, на прэзідэнцкіх выбарах у мінулым годзе, на электаральным мінулым годзе. Мы можам спадзявацца, што рэспубліканцы могуць страціць вышыню ў Кангрэсе, і гэта можа... Вы кажаце спадзявацца, гэта ваши асабістыя нейкія перакананні, то бок вы больш сімпатызуеце дэмакратычнай партыі ЗША? Я не могу сказать, что я падтрымліваю ту ці іншую партыю. Я тут спрабую ўсё ж таки займаць такую адказную пазіцыю эксперта, і не маючы амерыканскага пашпарту, я у адрозненні ад нейкіх, не ведаю, іншых спікераў спрабую ўсё ж таки трымаць дыстанцыю. Вось, я кажу ўвогуле так крышачка абстрактна, прабачце. Вось, мы можам чакаць, што дэмакраты неяк могуць перамагчы на наступных выбарах Кангрэс, але ж гісторыя з прыпыненнем апошняга шатдауна, мы ў ёй убачылі крышачку таксама канфліктаў унутры самой дэмакратычнай партыі сярод кангрэсменаў з боку дэмакратычнай партыі. Таму я б не сказаў, што гэта вельмі верагодна, і гэтая перамога дэмакратаў на наступных выбарах Кангрэс гарантавана. Вось, гэта азначае, што амерыканскі ўрад, які быў самым буйным донарам дэмакратызацыі і падыходаў ліберальнага глобалізму за апошнія, давайте скажем, прыблізна 30 год, на наступныя 3 гады адмаўляецца ад гэтых падыходаў, што значна паўплывае на практыкі іншых актараў. Я тут маю на ўвазе Еўразвяз і краіны сябры Еўразвязу. Вось таму сказаць, што мы можам неяк чакаць, што падыходы альбо тактыкі, інструментар ліберальнага глобалізму будзе трымацца на павестцы, гэта вельмі малаверагодна, я б сказаў. І апошняе да вас пытанне, Антон. Вы ўжо сказалі вось пра гэтую сітуацыю з новай адміністрацыяй. Як эксперт, якімі былі б вашыя парады для беларускіх дэмакратычных сілаў, як ім працаваць з гэтай новай адміністрацыяй, як ім працаваць з адміністрацыяй Трампа, і што можна дасягнуць, чаго можна дасягнуць, улічваючы вось гэтую канцэпцыю нацыянальнай бяспекі? Напрыклад, Сяргей Ціханаўскі кажа, што ў ЗША цэнтр прыняцця рашэнняў, трэба неяк спрабаваць наладзіць кантакты. Я так разумею, што Сяргей Ціханаўскі далёка не адзіны, хто спрабуе працаваць з амерыканскай адміністрацыяй. Якія былі б вашыя парады? Так, сапраўды, вельмі дзіўна апошнім часам назіраць за спробамі Сергея Ціханаўскага і яго памагатара Вадзіма Пракоп'ева, які, падаецца, уже не першы год знаходзіцца ў Злучаных Штатах. Падтрымка Злучаных Штатаў да беларускага дэмакратычнага руху, увогуле да беларускай грамадзянскай супольнасці заўсёды будавалася на двухпартыйным кансэнсусе, то бок аддаванне перавагі пэўным палітычным рухам, не ведаю, гэта будзе МАГА альбо нейкія зусім левыя лібералы. Заўсёды гэта вельмі кепская доўгатэрміновая стратэгія, і прабачце, гэта крышачку мувітон, то бок нейкія... Я выбачаюся, я просто расшифрую для, может быть, хтосьці са слухачоў не ведае. МАГА — это тая частка рэспубліканскай партыі, большая частка цяпер, якая стабільна падтрымлівае Дональда Трампа. Make America Great Again. Зробім Амерыку зноўку вялікай, да? Я выбачаюся за расшифровку. Да-да-да, дзякуй, я сам пра гэта не падумаў.
Вось падтрымка нейкіх асобных плыняў амерыканскага палітыкума успрымаецца ўвогуле крышачку як мувітон называць сябе трампістам альбо нейкім прыхільнікам мага і спрабаваць быць большым рэспубліканцам альбо большым дэмакратам, чым прыхільнікі дэмакратычнай альбо рэспубліканскай партыі альбо прыхільнікі гэтага руху мага. Гэта ўспрымаецца за ўсё з усмешкай з боку амерыканскага палітыкума альбо можа нават выклікаць раздражненне. То бок тое, што трэба рабіць, гэта не ставаць на бок нейкіх унутраных амерыканскіх спрэчак, канфліктаў, разборак альбо проста палітычнага працэсу, а тлумачыць з пункту гледжання рацыянальных падыходаў, чаму і пры праўленні адной партыі, прыхільнікаў адной партыі альбо пры направленні прыхільнікаў іншай партыі Злучаным Штатам трэба дадаваць увагу беларускай дзяржаве, бо без дэмакратычных зменаў у Беларусі немагчыма ні ўстойлівы мір ва ўкраіне праз проста паўночную мяжу Украіны, ні ўвогуле на ўсходнім флангу североатлантычнага альянсу НАТО. Вось праз гэтыя такія проставыя, утилітарныя, прагматычныя падыходы таксама можна вельмі шмат чаго дамагчыся, бо прагматычны рэалізм гэта менавіта тое, што падкрэсліваецца ў стратэгіі нацбяспекі ЗША 25-го года. Дзякую вам вялікі за гутарку. Дзякую вам. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў Антон Пянькоўскі, ён амерыканіст і таксама працуе ў агенцтве еўраатлантычнага супрацоўніцтва. З вами быў Аляксей Знаткевіч, на гэтым я развітваюся з вами. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак нас пабачаць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.